Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, паважаныя сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра бонус Сфорцу. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. У які гістарычны час жыла Бона Сфорца? Бона Сфорца жыла ў канцы 15 і сярэдзіне 16 стагоддзя. Гэта быў час, калі казаць пра нашы беларускія рэаліі, час жыцця Францыска Скарыны, прыкладна тыя ж самыя гады. У Нямецчыне гэта Мартин Лютер, у Італіі Леонардо да Вінчы. І гэта быў час, калі была эпоха адраджэння, рэфармацыі, гэта быў час вялікіх людзей, вялікіх здзяйсненняў, і той час, калі Еўропа стала каралевай свету, як кажуць гісторыкі. Раскажыце больш падрабязна пра жонку караля, маці караля і цешчу караля. Тут вельмі цікавы момант, што Бона Сфорца, яна нарадзілася ў Італіі, яна была спадкаемцай трону міланскага герцагства, яна была трэцяй дзяўчынкай у сям'і, і вельмі цікавы момант, што пры яе нараджэнні ў Італіі ішла вайна. Ішла вайна з удзелам італійскіх герцагаў і ішла вайна з удзелам французскага караля. І таму на пэўны час яна ўвогуле была пазбаўлена бацькоў, яна была пазбаўлена нейкай такой сур'ёзнай апекі, але з іншага боку для яе быў выбар, ці заставацца ў Італіі, ці выязджаць за мяжу. Уладу ў міланскім герцагстве захапіў яе дзядзька родны, які вельмі ненавідзеў яе тату, і таму яна у пэўны час вырашыла, што яна з'едзе з Італіі, і імператар Святой Рымскай імперіі Карл V, ён вырашыў пасватаць яе да Жыгімонта I Старога, вялікага князя літоўскага і караля польскага. І вось у 1517 годзе пачаліся перамовы пра шлюб вось гэтай італьянкі з нашым манархам. Па-першае, трэба сказаць, што яна была чалавекам вельмі амбітным, яна была чалавекам вельмі накіраваным і, як тады казалі, чалавекам сталёвага характару. У яе мэтай было праславіцца, мэтай было аб'яднаць усю хрысціянскую Еўропу, каб не было войнаў паміж хрысціянскімі манархіямі па ўсёй Еўропе. І таму яе была такая задача нарадзіць шмат дзяцей, і гэтыя дзеці, яны павінны былі ўступіць у дынастычныя шлюбы фактычна з усімі дынастыямі. Усіх дынастыяў было 6-7 дынастыяў, якія аб'ядноўвалі Еўропу, і такім чынам аб'яднаць усе еўрапейскія дзяржавы дынастычнымі шлюбамі. Яна ў дзяцінстве вельмі шмат чаго перажыла і таму хацела скончыць усе войны. Вось такая ідэя. Яна стала жонкай нашага караля, стала маці наступнага караля, і ў гэтым сэнсе для мяне вельмі важны момант, што многія рэчы яна хацела рабіць добрыя, але не зусім атрымалася ў яе. Вот такая асоба. Якія сферы жыцця ВКЛ закранула яе дзейнасць? Эканамічная сфера, палітычная сфера і культурная сфера. Прыехаўшы ў Вялікае княства Літоўскае, у 1518 годзе яна прывезла з сабой шмат італійскіх майстроў, шмат медыкаў, лекараў, шмат тых людзей, якія вельмі моцна паспрыялі таму, што італійская культура, яна прыйшла ў нашу краіну. Па-першае, што можна сказаць? Са з'яўленнем Боны Сфорцы у нас з'явіўся відэлец. Нашы продкі пачалі карыстацца відэльцамі і сталовымі нажамі. Вось так, як мы сёння ядзім у рэстаранах, напрыклад, гэта Бона Сфорца. З'явілася мода есці апельсіны. Самі апельсіны з'явіліся. Таксама з'явіліся шэраг экзатычных такіх фруктаў, садавіны. Напрыклад, мы можам сказаць пра тыя ці іншыя рэчы, якія Бона Сфорца яна прынесла ў нашу культуру. З іншага боку, яе ўплыў быў на эканоміку, таму што яна казала, што патрэбна павышаць прадукцыйнасць землекарыстання. І таму зямля павінна быць нармальнымі вялікімі надзеламі і ў прыватнай уласнасці. Без прыватнай уласнасці не можа быць вось гэтага добрага землекарыстання і без
севазвароту. Трэці момант гэта безумоўна палітычная рэч. Яна, даведаўшыся, што ў вялікім княстве літоўскім выбіраюць караля і вялікага князя, яна прымусіла фактычна свайго мужа Жыгімонта першага старога, таму яго і называюць стары, арганізаваць выбары свайго сына на вялікага князя літоўскага яшчэ пры сваім жыцці. Таму унікальная такая сітуацыя. Жыгімонт II Аўгуст, яе сын, стаў вялікім князем літоўскім ва ўзросце 9 год. Чаму шляхта не любіла бонус-форцу? Лічылася, што бонус-форца яна падмяняе сабой у нейкім сэнсе органы ўлады нават. Яна імкнулася рабіць так, як яна рабіла ў Італіі. Вялікім княстве літоўскім былі соймікі, быў сойм, і там вырашалася ўсё калегіяльна. У Італіі на той момант трошкі іншае, там вырашалася ўсё кланава, ось кланава сямейна. І ў гэтым сэнсе яна імкнулася прынесці такую ж культуру ў вялікае княства літоўскае. І тут, безумоўна, яна пачала сутыкацца з інтарэсамі магнатаў, шляхты, якія у многім справядліва выстаўлялі ёй прэтэнзіі ў тым, што прымаць рашэнне трэба не кулуарна, а галосна. І таксама вельмі важны момант гэта тое, што яна выступала супраць рэфармацыі. У той момант ужо пайшла рэфармацыя ў вялікім княстве літоўскім, і бонус-форца яна ў той ці іншай ступені імкнулася захаваць вось гэта контррэфармацыйнае плыні, захаваць уладу католікаў і толькі католікаў. Растлумачце прымаўку «боначка, што сцягнула золата бочачку». Пры выездзе з вялікага княства літоўскага яна вывезла велізарную колькасць наяўных грошай. Кажуць пра 20 вазоў гэтых талераў, якія пазней на працягу доўгіх гадоў вяртаў яе сын Жыгімонт Аўгуст у вялікае княства літоўскае і нават ставіў на іх пячатку спецыяльную 1564 год, год вяртання гэтага дзяржаўнага бюджэту ў вялікае княства літоўскага. І такім чынам у нас з'явілася вялікая колькасць контрмаркіраваных талераў вось гэтых. Таму вось сцягнула. Цікавыя і павучальныя прыклады жыцця самай неадназначнай фігуры беларускай гісторыі. А калі яна ставіла сабе нейкую мэту, то адмовіцца ад гэтай мэты яе фактычна не мог ніхто. Калі яна вызначыла, што яе сын Жыгімонт Аўгуст не можа жаніцца з Барбарай Радзівіл, таму што не будзе рэалізаваны яе план па дынастычных шлюбах, то яна рабіла ўсё, каб за гэты шлюб не прагаласавалі на сойме. Яна пускалася ў подкупы, яна рабіла вельмі вялікія намаганні на тое, каб сойм не прызнаў Барбару Радзівіл вялікай княгіняй літоўскай і каралевай польскай. І нават калі яна пацярпела паражэнне, то многія мяркуюць, што яна спрычынілася ў той ці іншай ступені да хуткай смерці Барбары Радзівіл. Вельмі важны момант гэта тое, што пасля таго, як Барбара памерла, вялікая княгіня літоўскай каралева польская бонус-форца таксама ненадоўга затрымалася ў вялікім княстве літоўскім. У яе сапсаваліся адносіны з сынам, і яна вымушана была выехаць з краіны і памерці ўжо ў Італіі. Таму урок у тым, што патрэбна, канешне, улічваць не толькі свае інтарэсы, але інтарэсы тых, хто побач з табой. Бонус-форца. Хто ж яна? Жонка-прыгажуня, мэтанакіраваная маці, злая свякроў, таленавіты дзяржаўны дзеяч, паспяховы рэфарматар. Бліскучая адукацыя і актыўны розум у спалучэнні з дрэнным характарам ператварылі яе ў цікавую для даследавання постаць. Даследчыкі кажуць, што ў гісторыю можна ўвайсці, а можна ўляпацца. Відавочна, каралева магла б дасягнуць большага, калі б яе талент менш знаходзіўся на службе ўласным інтарэсам.